Лукашенка знік у Крамлі, спазніўся і прымусіў усіх яго чакаць. Пра гэта мы сёння пагаворым у праграме «Пра свет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Вілсаце. А са мною ў студыі Зміцер Міцкевіч, мой калега па Белсаце і аналітык у сферы нацыянальнай бяспекі. Зміцер, у Маскве пасля параду Лукашенка плёўся спачатку ззаду за ўсімі дыктатарамі, а потым нават знік. Прапаную паглядзець, як гэта выглядала, і мы адразу будзем каментаваць прыгоды Лукашэнкі на парадзе ў Маскве. Ну, прыгода Лукашэнкі гэта заўжды цікава, асабліва апошнім часам. Вот, дарэчы, насамрэч тут вельмі важны момант, што Лукашенка не будзе побач з Пуціним вось праз ўсё відэа, увогуле праз увесь парад. Таму што побач з крамлёўскім дыктатарам мы пабачым, там будзе і Мірзіёев, і вот нейкі афрыканскі персанаж увесь час побач з ім аціраецца. Прэзідэнт Лаоса. Да, вось, а Лукашенка недзе ззаду. А вот там Мірзіёев таксама і Рахмон, вось яны з аднаго боку, а з другога боку... Зверні ўвагу, вось гэты момант, яны пачынаюць свой марш да гэтага так званага Александраўскага сквера, і Лукашенка знікае ззаду. Ён каротка размаўляе з Сергеем Шайгу, міністрам абароны Расіі, і потым ён плецецца цалкам ззаду. Пра што гэта можа сведчыць, што ён не ў гэтым элітарным клубе галоўных зладзеев, вось, якія наведалі Маскву. А тут таксама, мне здаецца, яшчэ і каштоўнасны момант, яму проста з Пуціним, вось, акрамя працы больш жа няма пра што размаўляць, у іх жа нічога супольнага няма, і таму я нават слаба сабе ўяўляю, як вот калі яны збіраюцца, што яны могуць абмяркоўваць, так, акрамя вось непасрэдна сваіх абавязкаў. Там яны, мне здаецца, нават шчыра паміж сабой паразмаўляць дакладна не могуць. І вельмі верагодна, што гэта таксама вось гэты паказнік. Дарэчы, яшчэ адзін цікавы момант мы тут пабачым праз увесь парад, што акрамя вот Пуціна і ягонага суседа па правую руку больш ніхто гэтак званыя каларадскія стужкі не апрануў. Так. Вот таксама вельмі важны момант, што азіяцкія лідары не апранулі каларадскія стужкі. Наконт Лукашэнкі, я з тобой не пагаджуся. Мне здаецца, я шукаю в гэтым пэўны сімвалізм. Мне здаецца, што Лукашэнку звялі амаль што ўжо да статуса губернатара расійскага, так? А губернатару правінцыі Расійскай імперіі не паложана па статусе хадзіць побач з царом, з імператарам. З імператарам могуць хадзіць іншыя цары, хай сабе меншых дзяржаваў, але яны яшчэ цары. Так? Таму азіяцкія вось гэтыя султаны, яны побач з Пуціним, а Лукашенка плецецца ззаду. А беларускі менскі султан, так? Ён не султан, ён губернатар такой беларускай губерніі, як бы. Натуральна, што Беларусь гэта незалежная дзяржава, так, дэ юрэ, але лукашэнкаўскі статус, он зведзены вось да плінтуса. Але яшчэ адзін момант, таксама на які варта звярнуць увагу, вось, дарэчы, можа быць, таксама, чаму ён не ідзе, таму што ён увогуле ідзе тут вельмі кепска. Мы вот пабачым, што ён насамрэч за Пуціним угнацца не можа, таму што он Пуцін так даволі, бадзёранька, тупае. Вось Рахмон таксама выглядае на такога дахадзягу, то бачна, што яму таксама не ўсё вельмі добра. Але стараецца. Са здароўем, так, ужо там нейкім чынам стараецца побач паацірацца з Пуціним. Але вот Лукашэнку увогуле бачна рэальна кепска. І ён таксама можа фізічна не паспяваць там утрымаць такі тэмп, плюс зноў жа. Зверні ўвагу, агульны план, няма Лукашэнкі і блізка так, тут. Увогуле яго няма. Да, вот. Нігде няма яго, так? І вось пэўны момант ён з'яўляецца на заднім плане. Тут твар яго не бачна, але вось гэты гальштук чырвоны гэта ягоны. То есть Лукашенка недзе в 5-6 шэрагу ідзе. Так? Шайгу. І гэта адлегласць ад Пуціна, яна павялічваецца, ён усё далей. Так, пастаянна, да, так. Вельмі сімвалічна, дарэчы. Што ты нагул думаеш пра тое, як гэты парад прайшоў, так? Бо былі пэўныя адрозненні ад леташняга. Расейцы паказалі крыху тэхнікі, прайшліся гэтыя Z-жаўнеры, так, ветэраны спецаперацыі. Пра што сведчыць вось гэта атмасфера? І ввогуле сама атмасфера, зверні ўвагу, снег ляжыць, так? 9 траўня, Масква, вецер, снег. Вельмі сімвалічна. Дарэчы, шмат сімвалізму ў гэтых падзеях. Таксама знакамітая фатаграфія, якая ўжо паўсюль разышлася з гэтага параду, там, дзе сцягі з надпісам штосьці там «Пабеда» і гэтак далей, адвярнула так, што прачытаць можна толькі «ад». І вось гэта вельмі сімвалічная рэч, што сапраўды нейкае пекла вось ляжыць, толькі што ляжыць снег, вось гэтыя чырвоныя сцягі і гэтая кучка дыктатараў, якія акрамя саміх сябе больш нікому не трэба.
Ну, Россия гэта ж паўночная дзяржава, ёй халадно, таму пекла расійскае, яно холоднае, Халоднае, яно так. наадварот, усё наадварот. Мы вось бачым, як кіраўнікі гэтых недэмакратычных дзяржаваў, в асноўным постсавецкіх, але ў тым ліку кіраўнік Лаосу і афрыканскай дзяржавы, яны падыходзяць да так званага Александраўскага сквера. Гэта такі рытуал. Летась Лукашенка знік на нейкі час у Крэмлі. Потым аказалася, што ён даехаў разам з самымі старымі ветэранамі туды на такім гольф-мабільчыку. Так. І ён дагнаў усіх там. Тут, мне здаецца, сітуацыя вот сёлета была яшчэ горшая. Лукашенка цалкам знікае ў Крамлі, яго няма. Мы бачылі, як ён ідзе, і потым яго няма, так? Так. Яны все, ось, зверні увагу на гэту карцінку, яны все заходзяць в гэты Александраўскі сквер, і Лукашэнкі цалкам тут, ён непрысутны. Да, увогуле вельмі цікавы гэты эпізоды, сапраўды, ну вот таксама мы зараз бачым, да, гэта георгіевскія стужкі, вельмі паказальна, што вот толькі ў 2 чалавек яны, ну, з высокапастаўленых асобаў яны прысутнічаюць. Дарэчы, вот цікава, што Такаев таксама недзе то блізка, то далёка, але мы бачым, што Такаев з Пуціным не размаўляе. Так. То бок Дарэчы, у кіраўніка Таджикістана ёсць справы. Это звязана, дарэчы, з атакай на Крокус Сити Холл, так, где таксама грамадзяне Таджикистану. Але вот теперь кульминация, глядите, это самый просто важный момент. Да. Усе кіраўнікі становяцца перад венкамі і будуць ускладаць кветку да магілы расійскага ці там савецкага жаўнера. І мы не бачым Александра Лукашенко. Што адбываецца? Так, і вот яго Дзе няма. ён? Дзе Лукашенко? І тут не просто, што яго няма, а вось ягоная адсутнасць выклікае занепакоенасць, таму што, ну, як працэдуры парушаны, Так, пратакол. Протокол Вот парушаны. бачна, што рэжысёр спрабуе гэты момант схаваць, да. таму што вось зараз ім всім Жаўнеры даюць даюць букеты, кветкі. кожны атрымлівае букет, Лукашэнкі няма, а букет для яго ёсць. Так, і вось зараз будзе адбывацца вельмі А цікавы зверні увагу эпізод. злева, бегае нейкі афіцер, так? Злева, левее глядзі, яшчэ левей. У левым куце. Афіцер, які шукае Лукашенко, ён выглядае. І Шайгу паказвае рукой Лукашенко. Гэты момант схавалі. Момант, калі Лукашенко все-таки спазніўшыся прыйшоў, ён на трансляцыі Не трапіў. схаваны, ён не трапіў. Наступны кадр, который мы там пазней трошки убачым, показывае, што Лукашенко ўжо там стаіць. Так, вось ён ён ужо ёсць ужо з кветкамі. Вот, ну, можа быць, таксама якраз пакуль рэжысёр схаваў Шайгу, можа, не ведаю, лешча яму даў там ці што за такое спазненне, ну, бо як пратакол Віцер, парушаны. Мне цікава твоё меркаванне. Што Лукашенку свеціць вось за гэта, што ён прымусіў Пуціна чакаць і ўсіх, бо Путін гэта тая асоба, которая спазняецца вечна і ўсе яго чакаюць, на яго чакаюць. А тут Лукашенка прымусіў Пуціна у 9 траўня, гэта сакральнае свята ў Маскве. Ён прымусіў нервавацца самога Пуціна. Да вот, дарэчы, цікава, то што вот, так я ж зноў жа кажу, у іх у стасунках і так не ўсё добра. І тут вось яшчэ гэтыя моманты накладваюцца. Верагодна, гэта проста ў чарговы раз варта прачытаць як тое, што Лукашэнку-то нічога добрага ад гэтага чакаць не трэба. І насамрэч вельмі яшчэ цікавы будзе той момант, Лукашенко можа там праз пару дзён адыдзе ад гэтага ўсяго і пачне распавядаць, што там было. У яго ж таксама такое бывае, што ён спачатку маўчыць, пасля вось штосьці на яго находзіць, і ён пачынае распавядаць, маўляў, вот мы там дамовіліся, мы там з Владзімірам Владзіміровичам і гэтак далей. От, дарэчы, таксама будзе цікава паслухаць. Пакуль у нас толькі там нейкія агульныя дэталі і ўсё. Але вот менавіта гэтыя закулісныя размовы, і ну мы бачым то, што іх характар явна не быў цёплым. Вось пра гэтыя атмасфера была вынікі. холодная. А я вось думаю, што Путін, стоячы там, чакаючы на Лукашенку, ён робіў выгляд, што ён не заўважае, што яго няма. А думаю, ён мог думаць вось пра што. Мяне гэты Лукашенко ўжо настолькі задзяўбаў, дастаў, што трэба яго мяняць. Патрэбны больш энергічны кіраўнік у Беларусі, который будзе даганяць за ўсім гэтым авангардам, даганяць яго. Не? А тут ёсць такая своеасаблівая вілка. Таму што Пуцін выдатна разумее, што любы іншы кіраўнік Беларусі будзе слабей за самога слабога Лукашэнку. Але з другога боку, гэта працэс. І зараз любых радыкальных працэсаў Расія баіцца. Таму я бы гэты момант пакуль выключыў па той простай прычыне, што ў Пуціна і так зашмат праблем. Ён можа накаляцца, то што Лукашенка гэтых праблем яшчэ больш даставляе, ну тут незручнасцяў. Але вось сам гэты працэс змены,
якраз таки можа для Расіі выклікаць Так. вельмі сур'ёзныя праблемы, плюс зноў жа гэта выдаткі, Да. бо гэта дэстабілізацыя. І не цяпер. Ні падчас вайны коні на пераправе не мяняюць. Я зразумеў, тебе ты не згодны з тым, што гэта можа паўплываць на лёс Лукашэнкі. Але тым не менш нейкія праблемы яго могуць чакаць з боку Пуціна. Зміцер, Лукашенко прилетеў у Маскву не сёння, а ўчора. І ўчора таксама былі цікавыя падзеі. Я прапаную паглядзець наш сюжэт пра тое, што адбывалася ўчора і агулам, як выглядаў удзел Лукашэнкі ў парадзе, а не толькі вось у гэтай часы пасля параду. Як агулам выглядаў візіт Лукашэнкі ў Маскву і што ён рабіў перад сённяшнім парадам? Прапаную паглядзець у кароткім сюжэце і вернемся ў студыю праз 2 хвіліны. Внимание! Говорит и показывает Москва. Слушайте и смотрите Красную площадь. Ва ўмовах вядзення вайны супраць Украіны Расія азначыла чарговым пафасным парадам чарговы дзень перамогі. Александр Лукашенко далучыўся да яго разам з кіраўнікамі іншых дзяржаваў, улічваючы ізаляванасць Расіі пераважна былых савецкіх рэспублік. Хаця, напрыклад, прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян пасля саміту ЕАЭС, што адбыўся напярэдадні, на парад не застаўся. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 79-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Таксама да параду далучыліся удзельнікі так званай спецыяльнай ваеннай аперацыі, якіх Владзімір Пуцін у сваёй прамове назваў героямі. Мы преклоняемся перед вашей стойкостью и самопожертвованием, самоотверженностью. С вами вся Россия. В вас верят, переживают за вас и наши ветераны. Лукашенко прыехаў да Пуціна напярэдадні, каб узяць удзел у паседжанні найвышэйшага еўразійскага эканамічнага савету. Як два дыктатара прызналіся журналістам, яны дапазна абмяркоўвалі двухбаковыя адносіны і сітуацыю ва ўкраіне. Мы вчера долго очень работали вместе, расстались довольно поздно. 3 ночи. Пуцін і Лукашенко дамовіліся, напрыклад, аб тым, што Беларусь далучыцца да расійскіх ядравых вучэнняў. Первый этап мы провели, можно сказать, порознь, но нами было принято вчера решение, чтобы мы синхронизировались и проводили второй и третий этап вместе. Владимир Ильич правильно подчеркнул, это не первый раз. У нас это 3-я тренировка, в России, наверное, десятки были. Хіба праз недасып Лукашенко не падняўся на сустрэчу па параднай лесвіцы вялікага крамлёўскага палацу, аддаўшы перавагу ліфту. А шлях да магілы невядомага салдата па заканчэнні параду заняў яго больш часу, чым у калег. У шэраг тых, хто складаў кветкі, ён стаў заўважным спазненнем. Год таму на парадзе ў Маскве Лукашенко не змог або не захацеў прайсці 300 метраў да мемарыялу пешшу. Яго везла ахова Пуціна. Пасля гэтага дыктатар на некаторы час знік з публічнага поля. Зміцер, Лукашенко палетеў у Маскву праз некалькі дзён пасля праверкі баявой гатоўнасці супрацьпаветранай абароны. На відэо з візіту Лукашэнкі ў камандны пункт бачна, што ён не давяряе вайскоўцам. Ён не верыць, што ўсё зроблена шчыра, справядліва. Так? Я прапаную паглядзець сюжэт вось пра гэтую праверку супрацьракетнай абароны і вернемся да размовы. Товарищ президент Республики Беларусь, вооруженные силы развиваются в соответствии с планом подготовки. Министр обороны генерал Украины. 3 траўня на цэнтральным камандным пункце вайскова-паветраных сілаў і войскаў проціпаветранай абароны усе стаялі на выцяжку. Александр Лукашенко прыехаў сачыць за прыдуманай ім раптоўнай праверкай дзяжурных сілаў. Понимаю, ты заранее сказал, откуда какие цели будут лететь, да? Никак нет. Нет? Знаю, что проверка, а откуда и состав сил средств привлекаемых, поэтому чтобы не знаю. показухи не было, по-настоящему. Дзяжурныя сілы ў гэты дзень правяраліся ў проціпаветранай абароне. Цытата: «Ці ўсё мы можам перахапіць». У неба падымаліся ваенныя цэлі, а ўзброеныя сілы мусілі аператыўна на іх адрэагаваць. Міністр Хрэнін не прамінуў выгадна прэзентаваць магчымасці беларускага войска. Сегодня на вооружение наших вооруженных сил поступают самые современнейшие комплексы. Это самолеты Су-30СМ, это вертолеты Ми-35М, это зенитно-ракетный комплекс С-400 «Триумф». Это все самые современные комплексы, которые и обеспечивают именно охрану государственной границы в воздушном пространстве. И хоть это образно звучит, но обеспечивают мирное небо над нашей головой. Диктатор, як выглядае, застаўся задаволены. Вы обнаружили все цели. Вы со всеми целями справились.
Это здорово. Ни одна цель мимо вас не прошла. Вся Беларусь, оно видно в режиме реального времени, вами контролируется. Аднак Лукашенко некалькі разоў выказаў недавер сваім высокім чыноўнікам, маўляў, прыстойна, але толькі калі праверка была арганізаваная сумленна. У меня одна только настороженность, чтобы это было честно. Внезапная проверка, значит, знают те, кому надо, а остальные работают как в военное время. Если это так, то молодцы. Самаабвешчаны прэзідэнт наведаў цэнтральны камандны пункт ВПС і войскаў ППА таксама год таму. Тады ён сказаў, што ў сферы дзяржаўнай бяспекі ёсць фактары, якія яго насцярожваюць. Зміцер, Александр Лукашенко падчас праверкі войскаў супрацьпаветранай абароны і паветраных сілаў, ён высокапастаўленым вайскоўцам, ну, прынамсі 3 разы, я 3 разы налічу, ён паўтарыў, калі ўсё чесна, калі там все без падману, вы все мне паказалі, нічога не намухлявалі, і гэта не паказуха, то окей, файна. Як ты думаеш, чаму вось ён вот гэта падкрэсліў, што калі ўсё чесна, ён што, не давяряе сваім генералам, яны яго падманваюць? У мяне проста складваецца ўражанне, што яны там все ўвогуле разам маглі забегаць з той прычыны, што зноў жа была заява аб тым, што Украіна зможа выкарыстоўваць ракеты вялікай дальнасці, якія яна атрымае, дзеля паражэння аб'ектаў на тэрыторыі Расіі, ну і Лукашенко, зразумела, таксама экстрапалюе гэта на сябе. Ён рэальна гэтага баіцца. І таму відавочна то, што ён 15 разоў перапытваецца, ну ці сапраўды яно там працуе, ну таму што праверыць то ён сам гэта не можа, ну лагічна. І зразумела, вось гэты ягоны страх перад тым, што можа яму быць кепска ў нейкай сітуацыі. Мне здаецца то, што вось ёсць у яго параноя, мы ведаем то, што ён ад гэтага пакутуе, і таму у такіх вот крытычных момантах яна праяўляецца найбольш. І мне здаецца, гэта адзін вось якраз з тых паказнікаў, на якія варта глядзець. Бо ён тут не тое, што давярае, але, можа быць, ён крыху здагадваецца, пачынае здагадвацца, што яму в розных дакладах, там не толькі вось гэтыя вайскоўцы, так званыя, а все іншыя Церцелі, Карпенковы, вся вось гэтая браце малюе яму зусім не тую карцінку, якая ёсць на самой справе. Можа быць, ён пачынае здагадвацца. Зразумела то, што яму хочацца ў гэта верыць, і зразумела то, што яны карыстаюцца ягонымі страхамі, да, все гэта ягонае атачэнне ведае, в якой сітуацыі яны знаходзяцца і як з ім размаўляць. І мне здаецца то, што да яго можа быць таксама часам прыходзіць гэтая думка, а можа все ж такі не все такім чынам выглядае, як мне там расказваюць і дакладваюць. Таму што яму ж вельмі хутка некаторыя рэчы прыносяць. Мы ж памятаем, як яму, напрыклад, пра внутраныя справы в палку Каліноўскага далажылі. Літаральна в той самы дзень. Нават там праз некалькі гадзін. Не толькі далажылі, а ён на усебеларускім народным сходзе усім гэтым псеўдадэпутатам агучыў, што ён хвалюецца за полк Каліноўскага. Менавіта, вельмі верагодна, то што таксама гэтага ж у прамове не было. Гэта ён ужо пачаў ад сябе несці, то бок бачна то, што гэтыя пытанні яго хвалююць. Ён рэальна за фізічную сваю бяспеку перажывае. І таму вельмі верагодна, вот якраз гэтыя все праверкі паказваюць, ну, як бы тыя шляхі сваёй канчыны, якія ён лічыць для сябе найгоршымі, што там ракета нейкая прылеціць, добраахвотнікі нейкія з аўтаматамі прыбегуць. Ну вось для яго гэта выглядае вот рэальна страшна. Мне здаецца, ён яшчэ таксама убачыў, што расейцы не могуць абараніцца ад украінскіх дронаў, а таксама ад амерыканскіх ракетаў Атакамс, якія украінцы пачалі вельмі інтэнсіўна выкарыстоўваць у апошнія тыдні. І вось пытанне, як адбываецца гэтая праверка? Яны што, запускаюць рэальна нейкія цэлі, нейкія самалёты, ракеты, і самі ж іх збіваюць? Ці ўсё гэта як бы віртуальна адбываецца толькі ў камп'ютарах? Ёсць некалькі відаў, але зразумела то, што яны робяць в умовах там беларускіх, яны хутчэй робяць электронныя пускі ракет, але ёсць і сапраўдныя, то бок калі выкарыстоўваюцца там мішэней, зноў жа ёсць спецыяльныя віды мішэняў для розных там відаў ракет, для розных гэтых спаборніцтваў, напрыклад, яны выкарыстоўваюцца для гэтых армейскіх гульняў, якія там в Расіі праводзіліся. Вось ёсць як бы два такіх віда. Звычайна ў Беларусі мы гаворым пра электронныя пускі
ракет, таму што таксама ў Беларусі не так шмат палігонаў, дзе ўсё гэтае можна рабіць. Адпаведна, ёсць з гэтым пытанне. То бок, калі мы берем, нават узгадаем проста тое ж выпрабаванне паланезаў, то яно адбывалася на палігоне ў Казахстане, паколькі ў Беларусі проста такіх палігонаў няма, дзе можна выпрабаваць. Адпаведна, расейцы свае не далі, і Лукашенко, дарэчы, гэта падкрэсліваў. І таму тут варта разумець, што іх ёсць некалькі магчымасцяў гэта выпрабоўваць, ну але зноў жа таксама там сродкі часам не заўжды дазваляюць. Вось, і адпаведна тут хутчэй мы гаворым пра электронныя пускі ракет. Слухай, а тебе не здаецца, мне вось здаецца, што гэта як бы, ну, вось гэтыя праверкі, яны адбываюцца ў нейкім спрошчаным рэжыме, так? Што я маю на ўвазе? Украінцы атакуюць ракетамі аб'екты на тэрыторыі Крыма акупаванага як бы у выніку досыць складаных аперацый. Яны могуць спачатку адцягваць увагу супрацьпаветранай абароны, нейкім чынам перашкаджаць працы радыёэлектроннай абароны расійскай. Толькі потым яны атакуюць ракеты. Так, каб это было максімальна эфектыўна. Вось на твою думку, ці Беларусь валодае сродкамі, ну, не дай Бог да гэтага дайдзе, але беларускае войска валодае сродкамі абароны ад вось гэтых ракет, атакамс, так? Калі дайшло б да вайны, ці Лукашэнку могуць беларускія вайскоўцы абараніць ад гэтых ракет, ці, скажем так, не персанальна яго, але аб'екты на тэрыторыі Беларусі? Я думаю, ад нармальнай добра арганізаванай атакі не могуць, таму што мы бачым, што нават іх расійскія калегі, якія ўжо вельмі добра мелі час для того, каб навучыцца на гэтай вайне, што варта рабіць, а што не варта. Ну і на самой справе самі-то даволі некепска апанавалі тактыку выкарыстання дронаў, адцягвання ўвагі, ложных атак і гэтак далей, самі не могуць ад гэтага заўжды абараніцца. Таму, мне здаецца, тут адказ відавочны, паколькі ні ў Лукашэнкі, ні ў ягонага войска проста няма гэтага досведа. Плюс, зноў жа, гэта, па-першае, справа навучання, гэта справа адаптацыі. Па-другое, таксама гэта справа наяўнасці той ці іншай колькасці комплексаў супрацьпаветранай абароны. У Беларусі заўжды з гэтым былі праблемы. Цяпер гэта выпраўляецца. То бок пытанне ў тым, што Лукашенко хацеў стварыць там свае комплексы, да, вот у яго это была мантра аб тым, каб стварыць свае сістэмы. Цяпер верагодна, што ну вот з сістэмамі такімі як С-400 у Беларусі не атрымалася, і бачна то, што гэта ўсё закупаецца з Расіі. І мне здаецца, што мы зараз гаворым аб тым, што не атрымаецца у Лукашэнкі ў выпадку чаго неяк сур'ёзна і маштабна абараніцца ад больш-менш добра падрыхтаванай атакі. Ну, зноў жа, з часам, канешне, всему можна навучыцца і нейкія ўзбраенне атрымаць, але пытанне, ці будзе ад каго вучыцца і ці будзе ад каго гэтае ўзбраенне атрымліваць у выпадку чаго. Бо тут бачны весь разлік на Расею і на яе досвед, які Лукашенко робіць, ну ён сам неаднаразова гэта падкрэсліваў. Так, бачна, што расейцы хваляцца тым, што яны збілі некалькі атакамс, прычым, наколькі я разумею, з дапамогай комплексаў БУК, але ну, ім самім яны патрэбныя, калі што яны Лукашэнку не дапамогуць. Канешне, гэта справа гіпатэтычная, але пасля пагрозаў Церцеля, калі ён агучыў пагрозы, што абстраляе шпіталь дзіцячы ў Кіеве і украінцы эвакуавалі, з'явіліся галасы украінскіх экспертаў, што калі Беларусь працягне такую рыторыку і сапраўды з тэрыторыі Беларусі будзе нанесены удар па Кіеве, то украінцы адкажуць, напрыклад, па мазырскім НПЗ, а гэта 35 кіламетраў ад мяжы. Зміцер, я прапаную трошкі паставіць коску ў гэтай тэме, перайдзем да іншай тэмы, якая крыху звязаная з нашай папярэдняй. Пакуль Лукашенко правяраў войска, Ціхановская наведала штаб-кватэру НАТО ў Брюсселі і сустрэлася там з генеральным сакратаром Альянсу. І калі для Лукашэнкі вораг нумар адзін пасля Ціхановскай гэта злосны альянс, то Святлана Ціхановская пераконвае кіраўнікоў НАТО, што беларусы у адрозненне ад рэжыму не ворагі НАТО, а саюзнікі. Чаму НАТО прызнала Ціхановскую, высветляла Ольга Міцкевіч. Святлана Ціхановская упершыню наведала штаб-кватэру НАТО ў Брюсселі. Я вельмі рада, што гэты дыялог пачаўся, гэта сустрэча адбылася, бо альянс раздзяляе нашы каштоўнасці беларускія, гэта свабода, дэмакратыя, правы чалавека і верхавенства права. НАТО прызнала беларускія дэмакратычныя сілы, усур'ёз пачало весці дыялог з беларусамі. Перамовы з генеральным сакратаром НАТО Йенсам Столтенбергам працягваліся 30 хвілінаў. Падтрымка Менску была важная для Расіі. Ён даваў тэрыторыю і інфраструктуру расійскім сілам для нападу на Украіну і падтрымкі агрэсіўнай вайны.
Святлана Ціхановская таксама выступила перад прадстаўнікамі ўсіх дзяржаваў альянсу за закрытымі дзвярыма. Гэта першы кантакт дэмакратычных сілаў з НАТО. Трэба разумець, што НАТО гэта не толькі ваенны альянс. У НАТО вельмі шмат праграмаў на палітычнай лініі, нават на культурнай лініі, на інфармацыйнай. І ёсць шмат напрамкаў, дзе грамадзянская супольнасць можа супрацоўнічаць. Супраца ў інфармацыйным поле не менш важная, чым на фронце. Бо калі Расія Украіну закідвае ракетамі, то Беларусь ды вольны свет дэзінфармацыя. Для дэмакратычных сілаў звышзадача, каб Беларусь не ўцягнулі ў вайну. Наша задача, каб беларускае войска і беларускае грамадства не былі ўцягнутыя ў вайну. Мы не хочам, беларусы не хочуць вайны. І беларусы супраць той крымінальнай злачыннай агрэсіі, якую распачаў Пуцін супраць Украіны. Сітуацыя можа развівацца па-рознаму. Мы маем справу з двума неадэкватнымі, непрадказальнымі дыктатарамі. І калі лукашэнкаўскі рэжым з'яўляецца ўжо памагатым Пуціна, з'яўляецца саўдзельнікам у вайне, то беларускае грамадства, яно супраць. Пакуль Ціхановская перамаўляе са Столтенбергам у штаб-кватэры Альянсу у Брюсселі, Расія пагражае Захаду вучэннямі з прымяненнем ядравай зброі, у тым ліку і на тэрыторыі Беларусі. Беларусі пагражае Лукашенко. Унутрана і ён прывёў разам з тым знешнюю пагрозу. Таксама вызначае нашу зацікаўленасць у супрацы з Паўночна-Атлантычным альянсам. Мы павінны інфармаваць пра тое, што адбываецца ў Беларусі, бо праз такія дзеянні, праз крызіс, праз рэпрэсіі Лукашенко таксама стварае пагрозу для нашых еўрапейскіх суседзяў, якія ў тым ліку ўключаюць краіны НАТО. Калі тэрыторыя НАТО будзе атакаваная, то НАТО адрэагуе ў любым выпадку і зробіць гэта сур'ёзна. Канфлікты, безумоўна, розныя, але, як прыклад, цяпер Сербія адзначае 25годдзе бамбардавання праз НАТО. Але гэта можа адбыцца і з Беларусю. На Захадзе мы не надта пераймаемся, таму што ведаем таксама, што Беларусь не мае дастаткова жаўнераў для нейкай сур'ёзнай агрэсіі. Пра рэальную агрэсію можа думаць рэжым, а не насельніцтва. Беларусы не падтрымліваюць вайну Расіі супраць Украіны. Беларусы супраць канфрантацыі з НАТО. Менавіта гэта Святлана Ціхановская даносіла і генсеку НАТО і сталым прадстаўнікам усіх краінаў-удзельніц альянсу падчас адмысловага брыфінгу для іх. Ціхановская і каманда тлумачыць, што хоць рэжым Лукашэнкі з'яўляецца саюзнікам Крамля, народ Беларусі гэты статус сатэліту Расіі не прымае. А змаганне за агульнай каштоўнасці – гэта адзіны спосаб абараніць незалежнасць і суб'ектнасць Беларусі. І Паўночна-Атлантычны альянс – гэта адна з тых арганізацый, якія адрозніваюцца ад іншых і з кансалідаванасцю, і з мабілізаванасцю, прыняццем рашэнняў, выкананнем гэтых рашэнняў. Іх вельмі дакладны, зразумелы мандат. Што вельмі важна, крытычна важна для беларусаў, это тое, што мы падзяляем тыя самыя каштоўнасці, на якіх пабудаваны Паўночна-Атлантычны альянс. Пакуль у брюссельскім штабе НАТО Святлана Ціхановская пачынала дыялог беларусаў з Паўночна-Атлантычным альянсам, Лукашенко адзначаў дзень перамогі і ў той жа дзень паляцеў у Маскву, каб разам з Пуціным прысутнічаць на парадзе ў Маскве. Зміцер, Святлана Ціхановская в штаб-кватэры НАТО. Гістарычны момант, пачатак важнага дыялогу, ці гэта проста нейкая цырыманіяльная сустрэча, которая за сабой нічога не несе? Што ты пра гэта думаеш? На самой справе хацелася б, каб гэта было сапраўды пачаткам нейкага сур'ёзнага дыялогу, таму што НАТО ў Беларусі зацікаўлена. Мне здаецца, для любога чалавека, у якога няма праблем з логікай, відавочна, што для НАТО і для бяспекі ўвогуле рэгіёну ўсходняй Еўропы Беларусь надзвычай важна. Ты адкрываеш карту і проста бачыш, што гэта балкон, з якога Расія можа весці атакі на ўвесь рэгіён, фактычна. І ўжо пераканаліся, што ўжо і на Кіев з Беларусі нападалі. То бок зразумела ўжо, мне здаецца ўсім, што без бяспечнай Беларусі няма бяспекі ў рэгіёне ўсходняй Еўропы. То бок гэта пастаянная пагроза. І таму, верагодна, гэтая сустрэча і адбываецца, што нарэшце яны ўсвядомілі важнасць гэтага кірунку і будуць цяпер працаваць менавіта тут. Зноў жа, я не думаю, што гэта могуць быць там нейкія адразу маштабныя праекты, дэкларацыі, што мы ўключым Беларусь в НАТО і гэтак далей, але зноў жа ёсць, напрыклад, нават тая ж самая дэкларатыўная заява, аб тым, што Беларусь вось імкнецца да еўрапейскай інтэграцыі, можа быць, там будзе таксама
і да еўраатлантычнай інтэграцыі. Ну вось гэта мне здаецца тыя пачаткі. Ціхановская казала, што мы падзяляем тыя самыя каштоўнасці. Гэта ўжо важна, таму што гэта і ёсць каштоўнасны альянс. Ён не толькі вайсковы, але і палітычны. І мне здаецца, што пра сур'ёзнасць намераў НАТО сведчыць вось што. Што акрамя перамоваў з самім генеральным сакратаром і ягонай камандай адбылася яшчэ адна важная падзея. Это быў брыфінг, выступ Светланы Ціхановскай перад прадстаўнікамі ўсіх дзяржаваў НАТО, якія там працуюць у штаб-кватэры альянсу. Я там шмат разоў быў, і я ведаю, як это выглядае больш-менш. Такія спатканні найчасцей за зачыненымі дзвярыма. Нават мабільны тэлефон нельга туды пранесці. Я ўжо не кажу пра журналістаў. Яна выступіла пра Беларусь, і яны гэта абмяркоўвалі. То бок НАТО фактычна заўважыла сур'ёзнасць беларускай праблемы і прызнала Ціхановскую як партнёра в гэтай размове пра Беларусь. А што з гэтай Беларусю рабіць? Вось на твою думку, што б вот ты як эксперт параіў бы НАТО, так? А што можна зрабіць з Беларусю? Ну што, напрыклад, падтрымаць медыа, грамадскія арганізацыі, падтрымаць тое, што беларускае грамадства супраць вайны. Ці А што? ёсць ужо цэлы шэраг, напрыклад, ініцыятываў, паводле якіх можна супрацоўнічаць. Не кепска было б стварыць, напрыклад, працоўную групу Беларусь-НАТО, якая займалася б хаця б проста вось на штодзённым парадку інфармаваннем НАТО аб тым, што адбываецца ў Беларусі, як выглядае сітуацыя ў ваенным плане такім і сякім. То бок магчымасці для гэтага ёсць. Гэта першае. Плюс зноў жа ёсць, скажем так, некаторыя сферы, па якіх можна супрацоўнічаць з НАТО ўжо проста цяпер. У НАТО ёсць цэнтры перадавога навучання, да, вось Centers of Excellence, вось перадавога развіцця, так бы мовіць. І тут важна казаць аб тым, што ёсць гэтыя цэнтры ў краінах Балтыі, ёсць гэтыя цэнтры ў Польшчы, і цэнтр такі ёсць в Румыніі, і тэматыка іх дзейнасці, напрыклад, энергетыка, стратэгічныя камунікацыі, контрвыведка, ну, гэта тое, што вельмі цікава цяпер для беларускага грамадства. І там, дзе мы б маглі проста наладжваць супрацу ўжо проста цяпер. Так. То бок маглі бы быць гэта візіты, гэта маглі бы быць нейкія кансультацыі. Плюс ёсць лід Пол Укрбрыг. То бок ёсць Пол Каліноўскага, можа быць нейкае прадстаўніцтва. Для Лукашэнкі гэта проста ж страх, што вот Беларусь, нейкія беларусы будуць в прадстаўніцтве нейкай такой арганізацыі. Або гэта можа быць удзел беларускіх добраахвотнікаў не ў гэтай трохбаковай брыгадзе, а, напрыклад, удзел беларускіх добраахвотнікаў як жаўнераў узброеных сілаў Украіны у навучанні гэтых жаўнераў на захадзе. Так? Абсалютна. Зміцер, мы тут зноў павінны паставіць коску і перайсці яшчэ да адной тэмы, але я спадзяюся, што вось гэты візіт сведчыць пра тое, што пачаліся сур'ёзныя кантакты беларускага грамадства, беларускіх дэмакратычных сілаў з НАТО, і гэта прынясе сур'ёзныя плады, якія наблізяць для нас вольную Беларусь. А да канкрэтыкі яшчэ трэба дайсці. Тут мы перейдзем яшчэ да адной тэмы, да нашай апошняй тэмы на сёння. Еўропа і ЗША мусяць дапамагаць Украіне хутчэй, каб стрымліваць расійскі наступ, але ў Еўропы не хапае ўласнай зброі. Перад еўразвязам стаяць задачы наладзіць і размеркаваць вытворчасць узбраення, павялічыць выдаткі на абарону. Узброеныя сілы Украіны стрымліваюць расійскі наступ і даюць захаду час, але ці захад яго выкарыстоўвае эфектыўна. Юлія Лабанова. За больш як 2 гады паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну расійскую агрэсію перасталі ўспрымаць выключна як лакальную праблему. Захады стрымлівання Крамля, пагрозу бяспекі ў Еўропе і ўмацавання абарончых магчымасцяў краін еўразвязу абмяркоўвалі аналітыкі, вайскоўцы і палітыкі на канферэнцыі Defense 24 Days, якая прайшла 6-7 траўня ў Варшаве. Некаторыя ўрокі вайны ва ўкраіне сталіся урокамі для ўсёй Еўропы, і тут важна прызнаць памылкі саюзнікаў. Перш за ўсё, стрымліванне нашмат таннейшае, чым вядзенне вайны. Падтрымка, якая магла б быць аказаная ўкраіне да расійскага ўварвання 24 лютага, магла б быць дастатковай, каб пераканаць расійцаў у сур'ёзнасці барацьбы і падарваць у іх намер паўнамаштабнага ўварвання. Другі урок для паўночна-атлантычнага альянса – вытворчае патрабаванне да боепрыпасаў, адзначае Джастин Бронк. Яны не закрываюць патрэбу украінскіх вайскоўцаў на фронце, у той жа час ёсць неабходнасць папоўніць запасы ў Еўропе. Невыкарыстаныя сродкі з бюджэту еўразвязу скіроўваюць на абарону, як і кожная краіна-чалец НАТО мае выдаткоўваць прынамсі па 2% ВУП пад ваенныя патрэбы. Што праўда, новая вытворчасць патрабуе часу, а яе нарошчванне стварэнне новых прадпрыемстваў.
кожны дзень грае не на карысць Кіеву. Генерал-майор войска польскага ў адстаўцы Леон Камарніцкі адзначае, што адблакаваная амерыканскім кангрэсам дапамога ў 60 мільярдаў долараў для Украіны была патрэбная учора, а сёння ЗСУ пазбаўленая магчымасці бесперапыннага вядзення барацьбы. Pieniądze są, ale techniki danej nie ma. Грошы ёсць, але няма тэхнікі. Яна трапіць толькі праз некалькі месяцаў. Самалёты мусяць патрапіць летам. Няма ракетных сістэмаў далёкага дзеяння, атак МС, каб украінская армія магла аказваць уплыў, адразаючы прыток свежых сілаў з тэрыторыі Расіі, боекамплектаў, асабовага складу новых падраздзяленняў. Без магчымасці адрэзаць расійскую армію ад гэтых сродкаў з тэрыторыі Расіі будзе немагчыма выйграць вайны. Калі не стрымліваць Расію цяпер, сітуацыя можа мець наступствы. Баявыя дзеянні ва ўкраіне могуць быць палігонам выпрабаванняў для больш шырокага наступу, адзначылі ўдзельнікі канферэнцыі, а вайна супраць заходніх дзяржаваў будзе адбывацца па іншых сцэнарах. Właśnie obwodu, który uznała za integralną część. У выніку захопу тэрыторыяў, якія Расія абазначыла як інтэграваную частку, яны могуць працягваць удары і праз 2-3 гады прывесці Украіну да дэстабілізацыі, да адчування безнадзеі ў грамадстве. Могуць паспрабаваць захапіць яшчэ Малдову і адважыцца праз 5 гадоў на удар па краінах Балтыі для захопу калідору да Калінінграду. Тады пытанне, ці НАТО ўступіць у вайну ў абароне Літвы, ці заходнія палітыкі і грамадства будуць гатовыя выйсці з зоны камфорту і пайсці на вайну з Расіяй. Пытанне адкрытае. Сваю барацьбу з еўрапейскім грамадствам у інфармацыйным полі Расія таксама вядзе і заангажоўвае Беларусь. Сярод апошніх прыкладаў польскі дэзерцір Эміль Чечка і беглы польскі суддзя Томаш Шмыт. Mamy do czynienia z osobami, które w ten sposób... Мы маем дачыненне з асобамі, якія робяць праўдападобным пасланне Менску і Масквы. Калі беларускі эксперт выходзіць і кажа, Польшча рыхтуецца да атакі Беларусі, гэта адзінае. Зусім па-іншаму гучыць паляк, які кажа, Польшча, вядома, рыхтуецца да нападу. Гэта адныя і тыя ж асобы, якія доўгатэрмінова забруджваюць нашу інфасферу, даюць інтэрв'ю расійскім і беларускім медыям, дзейнічаюць на 2 накірунках, падтрымліваюць дзейнасць рэжымаў Расіі і Беларусі, а з іншага боку шкодзяць Польшчы. Міхал Марек з Цэнтру даследаванняў сучаснага асяроддзя бяспекі адзначае, што расійскія агенты ўплыву ўсё больш актыўныя ў медыях, а ўзровень усведамлення наступстваў такой прапаганды ўсцяж нізкі. На барацьбу з гэтай з'явай пакуль няма палітычнай волі. Александр Аргац, сустваральнік парталу «Мілітарны» ва ўкраіне, адзначае, што агульнае разуменне пагрозаў, якія нясе Расія, ключ у перамозе ў вайне, а таму варта забяспечыць трансатлантычнае адзінства паміж США, Еўропы і дэмакратычнымі краінамі Азіі. Допомогти західному світу усвідомити цю загрозу, отак прямо на рівні суспільств. Тому що на рівні еліт зараз розуміння є. Вони говорять про те, що треба ставати сильними, але ця тема не дуже популярна на виборах. Ця тема не дуже популярна серед пересічних громадян Європи. Тому потрібно забезпечити оцю єдність трансатлантичну, коли і Сполучені Штати, і Євросоюз, і Японія, і Південна Корея, і Австралія всі разом розуміють, що це цивілізаційна загроза. Мірнае неба ў Еўропе немагчымае без перамогі Украіны. Супольнае разуменне праблемаў і сінхранізацыя дапамогі США і краінаў еўразвязу з вылучэннем яе пад апярэджанне патрэбаў ЗСУ не дазволіць Расіі прарваць лінію абароны. Размаўляць жа з Крамлём варта, не баючыся эскалацыі і не дазваляючы зрабіць Украіну разменнай манетай, тады і стрымаць апетыты Пуціна удасца. Зміцер, вось у нашым рэпартажы Юліі Лабанавай, які мы знялі на канферэнцыі Defense 24 Days, якой Белсат быў медальным партнёрам, там галоўная тэма была гэта як дапамагчы Украіне хутчэй, так? Як спыніць Расію і якія перспектывы ў гэтай вайны для НАТО, для Европы, для Польшчы, так? Але і для Беларусі. На твою думку, вось сённяшняй сітуацыі, як выглядае перспектыва войны России супраць Украины в нашем контексте? Что для нас означает вот та ситуация, какая есть, когда украинцам не хапае дапамоги, когда российцы поволі, але послідовно натискают на украинскую оборону? Это что для нас ввогуле означает? Я думаю, то, что теперь у расейцаў, конечно, могуць быць нейкія кароткатэрміновыя поспехі. Я думаю, з-за якіх яны яшчэ больш крыяюць, то бок падумаюць, што яны кантралююць сітуацыю і могуць атакаваць захад.
гэта іх натхніць, але гэта парадаксальна наблізіць іх канец. Таму што гэта, скажем так, будзе іх піхаць все больш дзеля таго, каб перайсці тую чырвоную лінію, якую пераходзіць нельга. Мне здаецца... А ты верыш, што ёсць нейкія чырвоныя лініі? Я думаю, што гэта выкарыстанне неканвенцыйнай зброі, таму што ў Расіі зноў жа, у іх жа ваеннай дактрыне прапісана. Ёсць гэты канцэпт эскалацыі для дээскалацыі. Мы гэта чулі. То бок, і яны рэальна вераць у то, што калі яны выкарыстаюць неканвенцыйную зброю, заходняе грамадства, груба кажучы, афігее настолькі, будзе настолькі шакаваным, што проста пачне сваіх палітыкаў прасіць, умаляць, там, як мага хутчэй, падпішыце мір з Расіяй і гэтак далей. Але гэта не спрацуе, ты лічыш, але так? гэта не спрацуе толькі таму, што гэта будзе азначаць парушэнне ўсяго сусветнага парадку. Гэта будзе проста Але Расія натхняць... імкнецца, на маю думку, да парушэння. Канешне, але проста ў Захада ўжо ёсць, скажем так, прыклады вырашэння такіх праблем. Сербія, которую ўжо ўзгадвалі ў гэтым рэпартажы, і мы з табой неяк абмяркоўвалі Гамбург 43-го года. Да. Вось гэта якраз такі тое, што можа здарыцца ў выпадку, калі расейцы падумаюць, што яны рэальна могуць круціць всімі так, як ім захочацца. Змітра, дазволь падсумаваць, бо наш скончваецца час. Я падсумую думкай аднаго з выступоўцаў на гэтай канферэнцыі Defense 24 Days, які сказаў, што расейцы забываюць, што ядравая зброя ёсць не толькі ў іх. І вось гэтай думкай я прапаную скончыць нашу сённяшнюю размову і праграму «Прасвет». Дарагія сябры, гэта быў апошні сюжэт, апошні каментар у праграме «Прасвет». Госцем, якой быў Зміцер Міцкевіч, мой калега і аналітык у сферы нацыянальнай бяспекі. Шукайце поўнае выданне праграмы «Прасвет» на сайце Белсату і таксама відэо нашай праграмы на YouTube-канале Белсат News. Для вас працаваў я, Сергей Пеляса, Зміцер Міцкевіч быў маім госцем і ўся каманда аўтараў нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.